Адкуль пайшло свята. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння мы знаходзімся у Новай Баравой у касцёле святога Францішка Асіскага. Я знаходжуся каля канфесіянала, і гэта не выпадкова, бо сёння размова пойдзе пра аднаго манаха-капуцына. Хтосьці, магчыма, ужо здагадаўся, а хтосьці не. Але гэты чалавек, які правадзіў у спавядніцы вельмі шмат часу, і менавіта з яго споведзі разіліўся на свет 26 новых кангрэгацый. І, канешне, размова пойдзе пра благаслаўлённага Ганарата Казьмінскага. Запрашаю да праглядаў. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами праграма «Адкуль пайшло свята». І сёння мой суразмоўца, манах-капуцын, так, брат Андрэй Богданович. Хвала Христу. І сёння мы прыгатавалі такую праграму вось менавіта пра святого Ганарата. Я хачу нават такую стварыць, маю такую прапанову стварыць праграму, як помніце, на НТВ было «Следствие вели с Леонидом Каневским». А що таким ключом? Да, там пытанне, адказ, все строга. То бок я зачытваю свайго нататніка пытання, а вы мне вельмі яскравы і прыхожа адказваеце. Давайте паспрабуем. Добра. Мы будзем размаўляць пра благаслаўлённага, ён яшчэ, дарэчы, не святы, так, Ганарата Казьмінскага. Постаць досыць вядома ўсяму каталіцкаму касцёлу, але мы пастараемся вельмі годна і з крыху іншага бока паказаць гэтага чалавека, які сваім жыццём сведчыў тое, што Бог ёсць і вельмі так добра дзейнічае праз простыя чалавечыя рукі. Калі б, дарэчы, была, напэўна, кніга рэкордаў, такая каталіцкая Гіннеса, ён бы там заняў пачэснае, напрыклад, першае месца. І яго рэкорд бы мала хто, я кажу, переплюнуў в народзе, так? Бо колькі 26... Нават здагадваюся, чаму вы так ордэнаў кажаце. так ён стварыў. 26 супольнасцяў менавіта такога укрытага апостальскага жыцця. У часы, калі увагулі за тое, што ты ходзіш па горадзе ў хабіце, можна было паехаць, напрыклад, у Сібір надоўга і пачэсна. У часы, калі забараняліся ўсялякія праявы жыцця прысвечанага Богу афіцыйныя, таму толькі патаемна, толькі нелегальна. Але гэта цуд. Ну, то 26, не 1, не 2, не 3, 26. Ну, такі рэкардсмен. І большасць людзей, якія пра гэта кажуць, сапраўды кажуць, што гэта прыпісваюць не столькі харызмату самого Ганарату, але цудоўнаму дзеянню Бога праз яго. Таму што па-людску гэта фактычна немагчыма. Гэта немагчыма, сапраўды. І вось маю такое да вас першае пытанне. Давайте пачнем з таго, што даследуем, з якой жа сям'і пахадзіў Ганарат і гэтак далей. Следствие пачынаецца. Пытанне першае. Як жа звалі Ганарата? Яго сапраўднае імя. Это не такое простае пытанне, як магло б здавацца, таму што пры хрусце Ганарат атрымаў 4 імя, і гэтыя імёны Фларэнтын, Вацлаў, Ян, Стэфан. Але выкарыстоўвалася імя Вацлаў, яно было асноўным, яно выкарыстоўвалася ў сям'і, таму яго ведалі як Вацлава Казьмінскага. То бок Ганарата Казьмінскага звалі Вацлаў Казьмінскі. Як бы гэта не гучала. Як бы гэта не гучала. Сям'я, бацькі. Яго тата Стэфан быў архітэктарам і галоўным архітэктарам у горадзе Бяла-Падляска у сучаснай Польшы. Цікава, што тата Ганарата быў сынам уніяцкага святара на Падляссе. Грэка-каталіцкага святара, які, між іншым, той святар меў 10 дзяцей, калі не памыляюся, і двое з іх былі толькі ахрышчаны ў каталіцкай веры з лацінскімі імёнамі. Некаторыя лічаць, што гэта было звязана з тым, што уніяты дазнавалі вялікіх пераследаў вось у тыя часы царскай улады, і таму вось прасцей было ахрысціць дзяцей у каталіцкай веры. Дзякуючы гэтаму тата Ганарата стаў католікам, і Ганарат быў ахрышчаны ў каталіцкім касцёле. То бок это амаль што выпадкова, можна сказаць, было? Ну, давайте прыпішам Божай прадбачлівасці. Добра. А мама? Цікава, што тата Ганарата быў удаўцом,
пасля першай жаніцьбы яго першая жонка памерла, двое сыноў згінулі ў часе паўстання. Вось, і ён ажаніўся другі раз з Аляксандрай з дому Кахль. Это нямецкая сям'я, якія мелі тытул баронаў. І Аляксандра была малодшая за Стэфана на 21 год. Ого. Это сапраўды вялікая розніца ўзросту. І ў іх ужо нарадзілася 7 дзяцей, з якіх трое памерлі ў дзіцячым узросце, не пражыўшы некаторыя нават году. Вось. Але перажылі даўжэйшы час старэйшыя, сярод якіх таксама Вацлаў Казьмінскі. Мама немка. Мама, з паходжання так. Баранесса. Але яны жылі на тэрыторыі Польшы, вось Рэчы Паспалітай ужо з часоў яшчэ саксонскага панавання вось на гэтых землях, таму даволі доўгі час, таму немцы толькі з паходжання. То бок мы можам сцвердзіць, што ён з не такога непростага паходжання. Досыць такая была адукаваная, так, заможная сям'я, папа архітэктар. Інтэлігенцыя, так. Ці былі пабожнымі яны людзьмі? Усё сведчыць аб тым, што так. Што яны былі даволі пабожнымі людзьмі, асабліва мама, якая адзначалася жанчына вялікай пабожнасцю. Гэта выявілася пасля вельмі моцна ў гісторыі Ганарата, калі яна малілася аб яго навяртанні. Вось, і гэта ўжо далейшая гісторыя. Так, допыт продолжается. Я ведаю, што ён быў вельмі таленавіты. Там гімназію, кажуць, вельмі рана скончыў, нават раней, чым яго сверстнікі, равеснікі, штосьці такое. Так, і далей ён вырашыў атрымаць адукацыю такую ж, як у тату, як бацька. Так, усе кажуць пра тое, што ён вельмі добра вучыўся, і сям'я пераязджала за працы таты. Спачатку ў горад Владславак, пасля ў Плоцк. І менавіта ў Плоцку ў 15 гадоў Ганарат распачаў гэтую гімназію, якую таксама скончыў выдатна. І вось і менавіта там пачаўся яго пэўны адыход ад веры, таму што ён аддзяліўся ад бацькоў. Жыў самастойна. У асяроддзі, калі царскія ўлады праводзілі вялікую русіфікацыю насельніцтва, і таму ствараліся розныя колы, дзе чыталі забароненую літаратуру. Вось, і сапраўды з часам можна сказаць, што Вацлаў стаў перакананым нават атэістам. Пазней у сваім духоўным надатніку ён напіша, што калі б хтосьці сказаў мне, што я навярнуся, то я плюну яму ў вочы, проста плюнуў бы, сапраўды. То бок у яго так вельмі жорстка ўжо было такое стаўленне, атэістычныя погляды. Моцна, сапраўды гэта пачалося, і яшчэ больш паглыбілася гэта, калі пасля Плоцку ён паступіў у Варшаву, каб вучыцца ў школе мастацтваў па настойванню бацькі, каб пасля ў перспектыве заняць пасля бацькі ягоную пасаду, вось таксама быць архітэктарам у гэтым жа горадзе. Вось і, па сутнасці сувязі, таму што тата там працаваў. Але тата памёр, калі Ганарат паступіў у Варшаву, і таксама крызіс ад смерці таты вельмі моцна паўплываў на яго асуджэнне Бога, таму што ён страціў усе перспектывы. То бок такое вось светскае жыццё, яно неяк так таемна ўсё ж такі дзейнічала на яго, і ён крочыў у бок атэізму. Нават дайшоў. Нават дайшоў. І вось малады, таленавіты, з такой досыць інтэлігентнай сям'і, малады чалавек, ён трапляе ва ўніверсітэт, і ён бязбожнік і атэіст. Фактычна так. Цудоўны пачатак для такога святога жыцця. А што ж з ім будзе далей? Мы ведаем, што часы ідуць, і ён неяк так нават з універсітэта аж пераехаў пажыць у турму за краты. Як бы банальна не гучала, так атрымалася. Але, сапраўды, да гэтага часу ніхто не ведае, чаму. Яго пасадзілі ў турму. Кажуць, што ў тых колах моладзі, у якой ён знаходзіўся, панавалі антыцарскія настроі, і пэўныя яго знаёмыя стварылі нават пэўную змову супраць аднаго з прарасійскіх чыноўнікаў. Не памятаю, ці каб знішчыць яго, ці неяк там кампраметаваць. А Вацлаў папаў пад гарачую руку, таму што тады ўлады, баючыся паўстання, не трэба было мець нейкіх вялікіх повадаў, каб трапіць у турму. Вось і таму ён проста папаўся пад гэтую гарачую руку, і яго пасадзілі ў цытадэль варшаўскую, тады самая знакамітая, самая такая фундаментальная турма у тых часах, якая была не толькі месцам, але сімвалам панавання царскага ўраду.
які алькатрас. Па сутнасці так, бо гэта была крэпасць, гарматы якой актуальныя, вось там баявыя, былі скіраваныя ў бок некаторых раёнаў Варшавы, каб у выпадку паўстання нават знішчаць горад, страляць па жыхарах, ну там. Але за ім такой відавочнай віны не было. Не. Ну, то есть ён там з гранатай не бегаў, нікога не застрэліў, Вось, нічого. То бок, ну, апынуўся не ў той час, не ў тым месцы, Хутчэй напрыклад. за ўсё так, таму што вось, ну, і ён аб гэтым не кажа нічога, і ніхто не сведчыць аб тым, што ён быў сапраўды ў чымсьці замешаны. Апрача таго, што проста апынуўся ў дрэннай кампаніі. Брат Андрэй, ён сядзіць у камеры. Камера ж, да, вось, дзе знаходзіліся Так, гэтыя людзі. у вельмі маленькай камеры, там пару крокаў на пару крокаў. І ў яго быў пэўны час падумаць, над чым? Над сваім жыццём, ну, там быў час падумаць над усім, але кажуць, што ён сядзеў агулам у гэтай камеры каля 11 месяцаў, амаль год. І хаця не меў ярка вызначанай віны, але пастаянна быў паддадзены допытам, пэўным здзекам таксама. Вось і малады хлапец вось у гэтай ўсёй атмасферы вельмі суровай, вельмі жорсткай, ну, кажуць, што яго псіхіка не вытрымала, што ён псіхічна быў аслаблены, і нават некаторыя лекары сцвярджалі, што ў яго пачыналася псіхічная хвароба, чаму не верыла яго мама, напрыклад, вось, молячыся аб яго навяртанні. І гэта быў час, калі на фоне вось гэтага знясілення псіхалагічнага ён захварэў тыфам. А гэта хвароба на тыя часы, вось, ну... Ён сидзеў, як кажуць сучаснай мовай, у адзіночке. Так. У большасці ў цытадэлі вось былі такія камеры. 11 месяцаў. Наогул цытадэль была слаўная тым, ну, слаўная ў двух косцях, што адтуль было ў асноўным найчасцей два выхады. Альбо ў Сібір, альбо на Шыбеніцу. Ну, вось так, упрост. Цудоўнае месца, каб навярнуцца. І таму, ну, людзі, якія прыходзілі менавіта ў гэтую вязніцу, яны адчувалі вось гэты вырок смерці над сабою вельмі моцна. У сваіх дзённіках ці ўзгадвае Ганарат пра тыя думкі, якія былі ў яго ў камеры, вот штосьці такое, што яго натхніла. Я ведаю, што ён спрачаўся з Богам, рухаўся з ім, наракаў на яго, на свой лёс. Казаў, ну што, цябе няма? Ну, так... Вас цікава, што, ну, сапраўды, ён, будучы атэістам, менавіта ў гэтай камеры узгадаў пра Бога, але ў вельмі негатыўным ключы. І нават калі ўжо спачатку асуджаў, што чаму ты гэта дапусціў, пасля проста крычаў, гэта ты Бог, ты такі Бог, сапраўды, ну, з такім асуджэннем вялікім, з непрыняццем. Але мне гэта вось, ну, неяк так з такім жартам я ўспрымаю, то есть то атэіст, так, які кажа, бо мало таго, што Бога няма, цябе няма Бог, да, так ты яшчэ такое самае зрабіў, да, то бок вельмі глыбокі атэізм чалавека. Штосьці вось хіба што ў ім не пагаджалася лагічна. Для рацыянальнага чалавека гэта вельмі складана, ну, але ён быў сапраўды на грані таго, каб нават страціць розум. Ну, это сапраўды вельмі такая нелагічная сітуацыя, калі не да рацыяналізму яму было. І калі ён ужо быў на такой мяжы страты псіхалагічнага здароўя, ён захварэў простай звычайнай хваробай, якая называецца тыф. Простая звычайная, якая часцей за ўсё не вяла ні да чаго добрага. Ну, то бок гэта был трэці варыянт. Не Шыбеніца, не Сібір, а могілкі. Вось, і ну, незвычайна, што, ну, тыф, заразная хвароба, і там занадта яго не лячылі, як многіх вязняў, проста вось, ну, альбо выздарае, альбо памрэ. І Ганарат у нейкі момант піша ў сваім нататніку, у дзённіку аб тым, што яму далі такое эксперыментальныя лекі такія, якія, ну, праз шокавую тэрапію альбо прывядуць да выздараўлення, альбо заб'юць. Тут адно з двух. Вось, вельмі радыкальна. Вось, і ён выздаравіў. Яго выпускаюць. Не адразу. Вось у той момант адбываецца менавіта яго навяртанне. Яго мама прыехала ў Варшаву, каб таксама, ну, шукаць нейкія моманты спробы вызваліць свайго сына, але бедная ўдава на той момант, нават нягледзячы на сувязі былыя мужа, памерлага, ну, нічога не магла зрабіць. Кажуць нават, што яна чула крыкі Ганарата, якія даносіліся з гэтай цэлі, вось з гэтай камеры, дзе ён знаходзіўся, вось, але магла толькі маліцца ў бліжэйшым касцёле, хадзіла і давярала яго Маці Божай, сапраўды ахвяравала свае цярпенні, пакуты, малітвы. І вось туды адбываецца сапраўды цудоўны момант, пра які Ганарат піша вельмі скупа, і які звязаны таксама з малітвай яго мамы, таму што 15 жніўня на свята Маці Божай, на ўрачыстасць,
У ноч на гэты дзень яго мама бачыць сон, дзе бачыць свайго сына у гэтай камеры, які кажа ёй: мама, ўсё будзе добра. Усё будзе добра. І яна з такім спакоем пачынаецца. І ў той самы дзень Ганарат піша аб гэтым, што Езус сам увайшоў у маю камеру і лагодна прывёў мяне да веры. Што ўпершыню за некалькі гадоў ён моліцца «Ойча наш», ён пачынае вяртацца да веры. Ён не піша, як эта візія выглядала, ці фізічна ён бачыў Езуса Хрыста, ці гэта духоўна, ці гэта сон, але вось піша ён з вялікай верай, што Езус сам прыйшоў да мяне. І вось з гэтага пачынаецца, можа, крыху камічны працэс вызвалення, таму што некаторыя кажуць, што Ганарат пасля свайго навяртання з іншымі вязнямі на допытах казаў толькі пра Бога, толькі пра Езуса, яго палічылі вось, сапраўды таго, у каго наш пацыент згубіў розум, і думаюць, чаго яго ўжо трымаць, яго выпусцілі. І гэта сапраўды было цудам незвычайным. І ён выходзіць. І ён выходзіць з вязніцы. Змучаны, знясілены, але жывы і нават адносна здаровы. Што робіць Ганарат, які яшчэ Вацлаў, а пасля таго, як ён вось такім цудам выйшаў зноў на свабоду? Вацлаў вяртаецца да сваёй вучобы, можа, без вялікага энтузіязму цяпер ужо, таму што пасля ўсяго перажытага, але гэтая вучоба ўжо не прыносіць яму задавальнення, ён вядзе вельмі аскетычны спосаб жыцця, хутчэй з-за таго, што ў яго не было сродкаў занадта пасля смерці таты. У той момант ён перажывае, працягвае паглыбляць сваю веру, якую вярнуў, і пачынае гэта з генеральнай споведзі, якую адбывае ў францішканаў, кажуць, спачатку канвентуальных у адным з гарадоў, а пасля, зноў жа, у капуцынаў у Варшаве паўторна яшчэ адну глыбокую споведь з усяго жыцця, і гэта прыводзіць яго да думкі таго, што ён хоча прысвяціць сваё жыццё Богу. І чамусьці да думкі, што гэтае жыццё будзе звязана непасрэдна з капуцынамі. Чаму капуцыны? Следствие вели. Кажуць, што ён прыняў гэтую споведь, адбыў гэтую споведь у айца Пракопа Ляшчынскага, які стаў на працягу будучых 10годдзяў доўгіх яго духоўным кіраўніком, апекуном. І сапраўды кажуць, што ён, гэтая асоба на яго вельмі моцна паўплывала, зрабіла ўражанне сваёй постаццю, сваёй асабовасцю. Это таксама незвычайная постаць у капуцынаў, пахаваная у новым месцы там. Ён разам з Ганаратам прайшоў увесь гэты доўгі шлях, старэйшы святар. І кажуць, што гэта было ўражанне менавіта. І ён ідзе да капуцынаў. І ён прымае гэтае рашэнне і прыходзіць на форту, на гэты ўваход у манастыр капуцынаў. Наогул у капуцынаў форта гэта своеасаблівае месца. А можна на хвілінку? Колькі яму год, і ён ужо мае дыплом архітэктара? Дыплома ён не атрымаў. Не атрымаў усё ж такі. Ён не скончыў вучобу. І гэта... Не было часу, хочацца пажартаваць. Ён меў 19 гадоў і прыходзіць у манастыр 8 снежня, таксама дзень звязаны з Маці Божай, каб паступіць у гэты манастыр, каб прыйсці. І чаму я так жартаваў пра форту? Бо гэта месца першага кантакта. Што брат фортыян у манастыры гэта заўсёды той, каго першым людзі бачаць, які ўжо можа кагосьці паклікаць, ці з табой паразмаўляць, ці ўсё. І гэта нідзе не запісана, але чамусьці браты ў правінцыі у Польшы часам перадаюць гэтую легенду пра тое, што прыйшоў такі малады Вацлаў у прыгожым пінжаку, усё апрануты так дасканала, прыгожа, інтэлігентна, з белым платочкам, тут выстае ўсё это да гэтага капуцына. І той кажа: у манастыр хочаш? Добра, падумаем. А пакуль тут на форце, там на окнах павуцінне, там тое. Вазьмі гэты белы платочак і папрацірай, папрыбірай, я зараз вярнуся. І што такі, калі хочаце тэст пэўны, што наколькі гэта чалавек пакорны і наколькі ён гатовы перасіліць сябе. І кажу, што Вацлаў спакойна ўзяў гэты белы платочак, усё там папраціраў, што это стала шматай такой чорнай ад бруду, ад пылу. Ён так: вы нам падходзіце. Аб гэтым ужо гісторыя маўчыць, але яго прымаюць. У перыяд навіцыяту, так званага, перыяд фармацыі у капуцынаў, які ён праходзіў у Любартове, непадалёк, у адным з кляштараў капуцынаў,
Вось, і пасля гэтага году ён складае першыя манаскія абяцанні. А праз які час Вацлаў стане ганаратам? Фактычна, вось у момант прыняцця да ордэну браты атрымоўвалі вось гэтае новае імя. І гэтая практыка захоўвалася яшчэ да другога Ватыканскага сабору. Толькі сабор ужо падкрэсліў, што варта ў манаскім жыцці захаваць менавіта падкрэсліць значэнне імя атрыманага на хрусце. І таму з таго часу мы не мяняем імёны, якія атрымалі падчас свайго хрусту. Вось тады ён атрымоўвае імя Ганарат. З цікавых момантаў яго родная сястра, малодшая, таксама стала монахіняй, візіткай і атрымала імя сястра Ганарата. У свеце Стефанія, так што вось і Ганарат, і Ганата. Цікава. Бачу. Баста. Не, крочым далей. З чаго пачынаецца яго такое манаскае жыццё? Вось ён ужо монах. Вось ўсё здзейснілася, як ён вось хацеў. Ён прыйшоў, яго прынялі, ён ужо Ганарат. Ці былі падводныя камяні? Таксама не было ўсё так, як ён хацеў. Таму што звычайна каля моманту заканчэння навіцыяту і прыняцця першых манаскіх абяцанняў складання іх ёсць момант, калі брат павінен вырашыць, ці хоча ён быць святаром, ці братам не святаром, які выконвае усе іншыя функцыі, будучы монахам. І кажуць, што Ганарат хацеў быць не святаром, але яго настаяцелі, убачыўшы яго інтэлігентнасць, здольнасць да навукі, сказалі вось, што ты ў паслухмянасці вось ідзі і вучыся і будзеш святаром. Ён на гэта згадзіўся і пасля вельмі пашкадаваў? Не. Сапраўды вельмі пяшчотна выказваўся пра гэты дар святарства, кажучы, што ні на што ў свеце, ні на якія даброты не змяніў бы яго. Што гэта стала для яго і вялікім дарам, і магчымасцю да таго, каб ён стаў тым, кім мы ведаем яго сёння, спаведніком, сапраўды містыкам, святым. Ён ужо Ганарат, ён ужо святар. Чым ён займаецца? Дзе служыць? Следстве вялі. З Леонідам Канеўскім? Што? З Радыё Марыя. Цікава, што ў той момант, калі пасвячалі, давалі святарскае пасвячэнне, магло быць некалькі варыянтаў. Не ўсе святары маглі абвяшчаць Божае Слова і спавядаць. Абсалютна не ўсе. Былі так званыя святары соля місса, якія толькі цэлебравалі эўхарыстыю, мессу, вось, і ўсё. Не маглі ні абвяшчаць Божае Слова, ні спавядаць. Каб гэта магчы рабіць, трэба было здаць спецыяльныя экзамены, трэба было мець здольнасць атрымаць спецыяльны дазвол. І Ганарата лічаць настолькі таленавітым. Так. І вось былі такія святары, якія толькі ўмелі прачытаць імшу, і ўсё. Ён быў такі спецыяльна абучаны святар, які мог рабіць усё. Так, ён сапраўды быў вельмі здольны ў рыторыцы, у іншых навуках, і таму яму далі дазвол і на спавяданне, і на абвяшчэнне Божага Слова, і ён ужо ў першыя гады свайго святарства праславіўся як знакаміты прапаведнік, як знакаміты кіраўнік місій, якія праводзіліся ў розных парафіях праз капуцынаў. Чым ён займаецца? Як бавіць свой час у кляштары? Апрэч цэлебравання імшы, вось споведзі, магчыма, штосьці яго яшчэ захапляе, малітоўныя рухі там нейкія. Вось. Тое, чым пачынае займацца Ганарат, вельмі не дзіўна у кантэксце эпохі, у якой ён жыве, у якой пачынае сваё святарскае служэнне, таму што дзесьці ў гэты час выходзіць энцыкліка Rerum Novarum, якая ўнесла вялікія сацыяльныя грамадскія змены ў кантэксце касцёла, навучання касцёла, якія датычыліся працоўнай дзейнасці, прафсаюзаў. Таксама папа Пій IX вельмі моцную увагу засяроджвае на падрыхтоўцы да дагмата аб бездаганным зачацці Найсвяцейшай Панны Марыі. У сувязі з гэтым марыйная пабожнасць перажывае свой пік проста. Колы жывога ружанца, якія пачынаюцца ў Францыі, распаўсюджваюцца па ўсёй Еўропе. Вось маленькія групы, маленькія супольнасці. І Ганарат вось у гэтым становіцца незвычайным такім актыўным душпастарам. Нават атрымоўвае ад апостальскай сталіцы дазвол весці францішканскі ордэн свецкіх паводле свайго разумення. Як разумееш, не паводле нейкіх канонаў, шаблонаў, але так як разумееш, так вядзі. І займаецца менавіта гэтым папулярызацыяй жывога ружанца,
гэтых групаў душпастырства. І цікава, што жывы ружанец это было штосьці, што аб'ядноўвала людзей розных катэгорый. І арыстакратыю, і вось працоўныя, фабрычныя такія вось слаі насельніцтва. Тое, што вось царскі ўрад спрабаваў усіх раз'яднаць, як мага больш каб маніпуляваць, ганарат скіроўвае ўвагу на тое, каб з'яднаць людзей. Я ведаю, што ён утвараў шмат такіх ружанцовых кол. Вось амаль што дзе там з'яўляўся, адразу ж там з'яўлялася такое малітоўнае кола. І далі, што ён вербаваў амаль што людзей з гэтых колаў. Ці праўда гэта ці не? Гучыць-то як вербаваў. Ну, следствие вялі. Тое, што я казаў вось пра тое, што не дзіўна, што ганарат гэтым займаўся, паказвае, што ён вельмі выразна бачыў так званыя знакі часу. Што касцёл цяпер перажывае вось гэта і мае патрэбу ў гэтым. І ён вельмі так смела, жыва рэагаваў на гэта. І вось менавіта такія вербоўкі, пакліканні, ён пачынае праз канфесіянал, праз споведь, што ўжо тады, размаўляючы з людзьмі і бачачы патрэбу ў іх у нейкіх такіх вось з'яднаннях. Бок ён бачыў, адчуваў неяк, да? Адчуваў, што чагосьці не хапае, і Бог даваў яму такое натхненне, што можна стаць адказам на гэтыя выклікі часу. І менавіта такім адказам з яго боку стала заснаванне тады яшчэ першай супольнасці феліцыянак яшчэ ў Варшаве. Вось, вы папярэдзілі маё наступнае пытанне. Матаем назад? Реверсці як. Ганарат і феліцыянкі. Што гэта за з'ява? Дзе ён іх узяў? На што натхніў? У тыя часы манаскае жыццё перажывала вялікі крызіс менавіта на тэрыторыі, якая пасля падзелу Рэчы Паспалітай засталася ў межах расійскай імперыі. Царскі ўрад за падтрымкі манахамі паўстанцаў вялікай, вось ён рабіў усё, каб мінімалізаваць прыём кандыдатаў у ордэн, каб вось, ну, проста даць манахам вымерці сваім жыццём, як маманту. Гэта вы кажаце пра тыя часы, калі закрываліся там манастыры, кляштары, так, усіх скідалі нават з розных ордэнаў у адзін, новых пакліканняў нельга, так, не дазвалялася, і яны ордэны гэта выміралі проста, сидзячы ў сваіх кляштарах. Так. Ну, гэта вельмі проста кажучы. Царскія ўлады наогул далі, это крыху пазней, але далі капуцынам, напрыклад, вось пра іх я ведаю такі выбар, што альбо вы выязджаеце на тэрыторыю, напрыклад, Аўстра-Венгерскай імперыі, там жывеце як капуцыны, там будзе добра вам, да. Альбо у вас тут, на нашай тэрыторыі, няма ніякіх перспектыў. Што ўсё, ну, вось ніякіх ні кандыдатаў, нічога, вы вось там дажывайце, колькі дажывеце, але таксама вось ніякай такой актыўнай дзейнасці. Вось, і ганарат тады прымае вельмі канкрэтнае рашэнне. Вось у той момант ён становіцца настаяцелем варшаўскага манастыра, вось той, які, ну, можа вырашаць ад імя братоў. І вельмі сталае такое рашэнне яго, што мы хочам застацца і тут ўсё ж такі захаваць гэта евангельскае апостальскае жыццё. Тут хочам сведчыць, вось, хаця там мелі рэлігійную свабоду. І ў яго пісьмах тады з'яўляецца ў яго лістах вось гэты заклік, які мы цяпер ведаем з Яна Паўла II, «Тотус туус». Што ён піша: «Я увесь твой, Марыя, вось я прысвятаю сябе табе, вось нашае служэнне табе», што нават гэта называюць пасля нявольніцтвам з выбару. Што яны сталі нявольнікамі на гэтай тэрыторыі са свайго ўласнага выбару. Вырашылі застацца. То есть такая духоўная турма. Гучыць, конечно, так двояка. Ну так. Не, ну так. Але у нейкім сэнсе. Вось і тады адкрыта нічога такога вось, ну, жыцця паводле Евангелія не можна было афіцыйна ўтварыць. І ганарат адкрывае вось гэтую магчымасць, каб патаемна, таму вось гэтыя многія гэтыя супольнасці называюцца пасля скрыткі. Вось так па-жаночаму, што вось яны былі ўкрытыя. Яны часам не насілі нават духоўнага адзення. Выглядалі так сама, як усе іншыя, у тым самым асяроддзі, застаючыся ці на гэтых фабрыках, ці ў школах, ці на месцы сваёй працы, жыцця. Вось толькі жывучы паводле тых абяцанняў, якія давалі Богу. Но гэта будзе крыху пазней. А феліцыянкі? Яны ж хабітовы ордэн быў створаны ад пачатку. Феліцыянкі так, але вельмі хутка. Вось, яны перапрануліся. Не, іх забаранілі на тэрыторыі вось гэтай. Вось царскі ўрад іх забараніў, і таму сёстры, якія засталіся, яны выехалі ў Кракаў і там змаглі вось весці сваё жыццё, такое манаскае, прысвечанае Богу. Але вось, ну, паіснавала гэта вельмі мала. Паміж адным паўстаннем і другім,
Так, мы яго жыццё ўжо даследавалі. Ну, крыху, так. Так, а другое паўстанне. І яно больш так жорстка ўжо праходзіць па гэтым манаху, так, як гэта правильно надо так сказаць, што ў ім такое перамяняецца? Ці становіцца ён больш патрыятычным чалавекам? Ці ён прымае новую такую вось уладу, новы лад жыцця, які плануецца для кансакраваных асоб і светскіх, зайду здалёк, збоку. Пасля вынікаў паўстання 1864 году цікава, што капуцыны былі актыўнымі капеланамі ўдзельнікаў паўстання, і некаторыя з іх нават за гэта былі пакараныя смерцю. І, напрыклад, Ганарат у той час служачы... Сапраўды? Сапраўды. І вось Ганарат, служачы ў Варшаве, ён становіцца капеланам вязняў, якія прыгавораны да смерці ў той самай цытадэлі, дзе сам быў вязень. Ён прыходзіць і спавядае іх, ён спадарожнічае ім у апошнія гадзіны іх жыцця. І вось адзін з іх, айцец Агрыпін, быў капеланам паўстанцаў, і ён быў павешаны ў гэтай цытадэлі. Шыбеніца? Так. Вось і проста Ганарат, што ён адчуваў, будучы там, дзе сам перажыў такія цяжкія месяцы свайго жыцця і спадарожнічаючы гэтым людзям, цяжка нам уявіць. І, вядома, пасля гэтага царскія ўлады яшчэ больш жорстка пачалі рэпрэсіі супраць манаства на гэтых землях. І таму за актыўны ўдзел у паўстанні варшаўскі кляштар зачыняецца, і капуцыны вымушаны яго пакінуць. І тады наступае вось гэта... Гэта дабравольна-прымусова, да? Фактычна так. Вось у іх не было занадта вялікага выбару. Вось і таму браты пераязджаюць у невялічкая мясцовасць за Кручым, недалёка Варшавы. Ну, гэта не буйное некае вядомае месца было. Абсалютна не. Але там быў капуцынскі кляштар, які існаваў доўгі час, таму вось закрылі адзін, браты пераехалі ў іншы. А тым больш, што гэтыя кляштары часта будаваліся капуцынамі на адлегласці пешага пераходу больш-менш, каб можна было пешу дайсці вось да іншага кляштара. 30 кіламетраў. Ну, фактычна. Адзін дзень пілігрымкі. Таму гэта не было так далёка і страшна. Брат Андрэй, хацеце мы з вами пераедзем куды-небудзь? Чаму не? Давайте. Вось так з гумарам мы сканчваем першую частку праграмы, якую прысвяцілі даследаванню жыцця благаслаўлёнага Ганарата Казьмінскага. Заўтра, прыкладна ў гэты час, вас чакае працяг праграмы, дзе разам з братам Андрэем Богдановичам мы будзем размаўляць пра неверагодную постаць гэтага сапраўды неверагоднага чалавека. Да сустрэчы!